Завтра у Мінську відбудеться фінал республіканського конкурсу «Студент года 2016». Нашу область у ім представить переможця обласного етапу, студентка Гомельського державного медицинського університету Аліна Данільченка. Одним з випробуванняў республіканскага этапу з'яўляецца інтэрнэт-галасаванне за лепшы ролік. Уладальнік самага папулярнага стане пераможцам у намінацыі «Студэнт года» онлайн. Падтрымаць прадстаўніцу Гомельшчыны можна ў сацыяльнай сетцы ўКантакце у групе «Моладзь Беларусі» БРСМ. Аддаць свой голас за Аліну Данільченка можна да 18 гадзін 8 снежня. Вынікі будуць агучаны на фінале конкурсу. Мы жадаем Аліне паспяховага выступлення.